2 мая ў нацыянальным выставачным цэнтры Белэкспа афіцыйна далі старт штогадовай выставе СМІ ў Беларусі. У 23 раз у Мінску сабраліся прадстаўнікі вядучых тэлекампаній, радыё, газет і часопісаў з Беларусі, Расіі, Украіны, Латвіі, Літвы, Узбекістана і Кітая. Усяго больш за паўсотні экспанентаў і паўтысячы ўдзельнікаў. Открываючы выставу, міністр інфармацыі Александр Карлюкевич адзначыў, што 23-я міжнародная выстава СМІ ў Беларусі носіць досыць насычаны характар з пункту гледжання паказу розных тэхналогій. Таму сёння ёсць неабходнасць паказаць працу журналістаў у розных фарматах. Асноўнымі на форуме ў гэтым годзе сталі 4 тэмы. Гэта інтэрнэт-тэхналогіі, 75-годдзе вызвалення Беларусі, другія еўрапейскія гульні, а таксама унікальнасць малой радзімы. Па традыцыі асабліва увага была уделена региональным СМИ. Могилевскую область на выставе представили областная газета «Могилевские ведомости», Клижевская районная газета «Стяг Советов», телекомпания «Шкло» и газета «Ударный фронт». Шкловское телебачение у гэтым годзе представило на выставе свои новые социальные проекты «Малая радзіма малымі вачыма», «Падарыце мне сям'ю». Творчий проект «По слядах гісторыі». Усіх удзельнікаў і гасцей выставы нашы журналісты частавалі чыстай смачнай вадой з трафімавай крыніцы. У рамках выставы праводзіліся круглыя сталы, семінары і майстар-класы з удзелам вядучых журналістаў і медыа-спецыялістаў з Расіі і Беларусі. Наша тэлекампанія выражае вялікую падзяку кіраўніцтву адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйска» за аказаную дапамогу ў падрыхтоўцы да выставы.